Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягваем мы наш сённяшні багаты на стрымы эфір з нашим выдатным экспертам, гісторыкам, аглядальнікам Евгеном Красулиным. Добрый день, спадар Евген. День добрый. Ну что, спадар Евген, мы з вами любім браць нейкія такія падзеі, здарэнні, тэндэнцыі сённяшняга дня, але глядзець на іх і што яны азначаюць і да чаго яны могуць прывесці з гістарычнай перспектыве на прыкладзе гістарычных прыкладаў, выбачайце за тавталогію. Ну і безумоўна набліжаемся мы да даты пятых угодкаў з 20-го года. Я, правда, не ведаю, вот як вы называете, гэта што было? Гэта рэвалюцыя, паўстанне, ці што гэта вот на ваш погляд было? Ды вы ведаеце, у розных кантэкстах гэта можна назваць по-рознаму, і, власна кажучы, рэвалюцыі можна назваць, но адзінае, што рэвалюцыя, вось калі нават у гісторыі паглядзець, гэта ж усё ж такі не адзінамомантная з'ява. Гэта з'ява, якая доўга выспявае, а потым, уласна кажучы, яна, ну, скажем так, вядзе да нейкіх вынікаў, да і тое гэтыя вынікі могуць даволі доўга адгукацца ў часе. Вось, дарэчы, гэты знакаміты выраз, так, ёсць у рэвалюцыі пачатак, няма у рэвалюцыі чаго? Заканчэнне. Ну, так. Гэтага самага. Вось, у гісторыі сапраўды так бывала, канцэпцыі перманентных рэвалюцый. Ось Мексіка, якая 100 год таму больш ужо выбухнула рэвалюцыі, яна трэслася аж, ну, скажем так, до 2001 году ад гэтай рэвалюцыі. Ось, так што, зноўку, ну, гледзячы, што мы хочам пабачыць у гэтых... Не, ну, што значыць, што мы хочам пабачыць? Я вот зараз не разумею. Вы як палітык мне адказваеце, ці як нейкі прафесар, не ведаю, вот, хаця вы кандыдат гістарычных навук. То есть, вот, гледзячы, з якога боку і якога кантэкста, што сёння раніцай мы гаворым пра... Так глядзім, і гэта рэвалюцыя, пасля абеду гэта ўжо вот паглядзелі з іншага боку, гэта пратэсты, а з трэцяга боку это паўстанне. Вот вы для сябе адназначны адказ маеце, вот асабіста для сябе, як чалавек, як удзельнік тых падзеяў? Ну, зноўку, вось як гісторык, ну, трэба папрацаваць над дэфініцыямі, што гэта было, но зноўку я тут не адмоўлюся ад сваіх папярэдніх словаў, гледзячы, з якога ракурсу мы на гэта глядзім. І зноўку гледзячы, што мы жадаем пабачыць у гэтым. Вось памылкі, так, чым бліжэй 5-я гадавіна, тым больш мы бачым у медыа, у сацыяльных сецівах, вось гэтыя заклікі, давайце рабіць, вось хай зробяць працу над памылкамі, так. Тут ужо мы бачым вось гэтую прапанову ракурсу погляду, што памылкі былі. Так, раз заклікаюць зрабіць працу над імі. І больш за тое, тут паміж радкамі, значыць, хтосьці накасячыў. Вот про ўсё гэта мы зараз будем з вами разбирацца і называць імёны, даты, месцы, паролі і ўсё астатняе. Але давайте ўсё ж таки вернемся да вашай настойлівай прапановы выказаць маё меркаванне, што ж гэта было. Гэта быў вельмі істотны момант, калі нарадзілася ці адрадзілася, ну ўсё ж таки, я б казаў, нарадзілася беларуская нацыя, калі яна пераўтварылася ў большасць, асэнсаваную большасць і на сваёй зямле, ну і як мы цяпер жывем, у якіх умовах, па шырокіх прасторах зямнога шару. Дарэчы, гэта вельмі істотна, бо да гэтага до 20-го году ішлі нараканні, што беларуская дыяспара гэта нейкія адзінкі, трапляюць беларусы за мяжу і тут жа распушчаюцца ў паветры мясцовым, а цяпер-то мы бачым, цяпер мы бачым, што беларуская дыяспара гуртуецца, што яна існуе і збіраецца працягваць існаваць. І, уласна кажучы, гэта паказвае, што нацыя так вось 20-го году адбылася. Іншая справа, у якіх умовах яна цяпер існуе, но гэта зноўку гэта іншая справа. Добра, вы так і не адказалі, што ж это ўсё ж таки для вас асабіста... Я прапанаваў вам сваё бачанне. Да, што гэта можа быць і паўстанне, можа быць і рэвалюцыя. Я ж казаў, гэта народзіны нацыі. Ну это ўжо трэці.
амерыканцы 100 год таму здымаць фільм на родзіны нацыі. Добра, гэта яшчэ одно цікавае вызначэнне: рэвалюцыя, паўстанне, народзіны. Але я прачытаў у вашага калегі Павла Церашковіча таксама такую думку про тое, што вось гэтыя, скажем так, пратэсты ці паўстанне 20-го года было самым масавым увогуле у гісторыі беларускага народу. Давайте уже там, раз нация только цяпер, то тады значит не нация, а народу. Ці згодны вы з гэтым вызначэннем? Ну, калі, уласна кажучы, з любых і колькасных і якасных пунктаў гледжання падыходзіць, так, гэта самыя масавыя пратэсты, тут няма чаго казаць. За ўсю гісторыю беларускага этнаса, народа, нацыі? Ну, уласна кажучы, так, асабліва калі браць адсотак актыўных удзельнікаў у падзеях у 20-м годзе, тут у гісторыі Беларусі адназначна такога не было. Нават у гісторыях іншых краін трэба пашукаць яшчэ вось дзе былі аналогіі былі, так, но іх было так па пальцах пералічыць. Нават паўстанне Кастуся Каліноўскага, самае такое знакавае наше паўстанне. Ну, давайте вось не будем выкарыстоўваць колькасныя метады вось у выпадку паўстання Кастуся Каліноўскага, бо тады мы атрымаем даволі сумную карціну, але мы ж не будем аспрэчваць, што гэтае паўстанне яно можа не сваімі, скажем так, вынікамі, якія былі адразу, значную ролю грае для нас. Яно хутчэй грае ролю вось у тым асэнсаванні, што гэта было, і у нашым успрыяцці, што гэта было. Вось недарэмна ўсё ж такі, няма, канечне, у нас метаду, скажем так, аналізаваць містычныя падзеі, но ўсё ж такі знаходка магілы Кастуся Каліноўскага і перапахаванне ў 19-м годзе, гэта, я б казаў, вось гэта быў знак таго, што нас чакае ў далейшым, прынамсі ў 20-м годзе. Вось з гэтага пачынаецца наша гісторыя цяперашняя. Менавіта з перапахавання Кастуся Каліноўскага, калі зноўку мы возьмем колькасны вось паказальнік, колькі беларусаў удзельнічала ў тым паўстанні, то мы атрымаем даволі сціпленькія лічбы, якія не ўражаюць. Добра, спадар Евген, давайте уже больш плотна падыдзем да спробы прааналізаваць усё ж таки тыя падзеі. І вот глядзіце, я нездарма задаў ўсё ж таки пытанне наконт масавасці, і вы гэта пацвердзілі, што і маштаб самих пратэстаў, я маю на увазе, вот колькі людзей выходзіла на вуліцы, і не толькі ў гарадах, там у Мінску, там ці абласных, раённых, але нават у вёсках выходзіла людзей, там хай там былі адзінкі, але людзі выходзілі. Вот это масавасць с аднаго боку, але нават тыя, хто можа і не выходзіў, але на вокнах вывешваў там нейкія сцягі, з балконаў крычаў «Жыве Беларусь», хоць і на самае нават два якія-небудзь там раённыя маршы не хадзіў, але вот і ўсё гэта такая масавасць, такі уздым настрояў у грамадстве. Чаму ўсё ж такі яны не прывялі да падзення рэжыму? Цікавае пытанне, так? Усе гэтым заклапочаны. Тым больш, што яшчэ до 20-го года з'яўляецца вось гэтае даследаванне «Чынавед», даследаванне мірных пратэстаў. Уласна кажучы, тады ўвогуле мірныя пратэсты, канешне, гэта такі ключавыя, скажем так, ключавое паняцце, на якое ўсе арыентуюцца, уласна кажучы, з гэтым можна пагадзіцца. І вось, асабліва для нашага грамадства постсавецкага, якое прывучана, што толькі рэвалюцыя, толькі вінтоўка нараджае ўладу, і вось з'яўляецца гэты наратыў, што мірныя пратэсты больш эфектыўныя, і зноўку даследаванне «Чынавед», у якім яна сцвярджае, што дастаткова 3,5% актыўных удзельнікаў пратэстаў дзеля таго, каб улада ў краіне змянілася. І тут, зноўку, логіка зразумела, так, уздзеяння мірных пратэстаў, калі выходзяць, возьмем лічбу 1 мільён, так, людзей на вуліцу,
і пратэстуюць супраць таго рэжыму, які існуе. Гэта дэманструе, што рэжым, па-першае, робіць штосьці не так, што не прыцягвае сімпатыі ў людзей. Няма механізмаў іншых, акрамя пратэстаў, уздзейнічаць на гэты рэжым. І зноўку гэта ставіць пад пытанне перспектывы. А якія будуць перспектывы, калі рэжым будзе працягваць існаваць? Сёння выйшла 1 мільён, заўтра 2 мільёны, паслязаўтра там увогуле невядома, што будзе. І гэта пытанне перад элітамі, а наколькі ім выгадна працягваць падтрымліваць стары рэжым, які не можа нічога зрабіць. Прыгадваем так гэтую формулу Леніна, рэвалюцыйная сітуацыя, так, калі верхі не могуць, нізы не жадаюць. І асабліва востра гэта стаіць перад сілавымі структурамі, там армія, паліцыя, якія якраз яны паміж молатам і кавадлай знаходзяцца, бо ім трэба выконваць вельмі такія непрыемныя задачы. І пытанне выконваць непрыемныя задачы, якія паставіў перад імі стары рэжым, а хто яго ведае, што далей будзе? Ці не давядзецца ім адказваць за гэтыя неёмкія паслугі старому рэжыму? І калі паліцыя, армія абіраюць, пабачыўшы, колькі насельніцтва супраць гэтага рэжыму, бок насельніцтва, тады, уласна кажучы, ўсё, больш нічога не трэба, там не трэба баёў, не трэба партызанскай вайны, грамадзянскай вайны, нічога не трэба, акупацыйных войскаў не трэба, рэжым падзе. Просто яму няма над чым будзе трымацца, раптам дыктатар апынецца ў вакууме, як шмат дыктатараў 20 стагоддзя апыналася, і 21 таксама. Ён сядае ў летак, калі не ў турму, і злетае. Сітуацыя Беларусі. Выйшла, якраз выйшаў 1 мільён, так, калі паглядзець на даныя Чатам Хауса, гэта канец 2020 году, па выніках даследавання атрымалі лічбу 1 мільён удзельнікаў пратэстаў, гэта, колькі? Будзем груба лічыць 10, больш за 10% насельніцтва, так, удзельнічаюць у актыўных пратэстах. І гэтага рэсурсу не хапае. І зноўку гэтае пытанне чаму прымушае шукаць адказ, чаму эліты, у тым ліку сілавікі, не абралі бок народу ў той час. Хаця сігналы былі. Зноўку я цудоўна памятаю, 10-11 жніўня паступала інфармацыя, што там у тым-то рэгіёне чыноўнікі выйшлі да пратэстоўцаў, там выйшлі да пратэстоўцаў. І гэта утварала сапраўды рызыкоўную сітуацыю, такую пікавую сітуацыю для рэжыма. І тады падключыўся які рэсурс для рэжыма. У Лукашэнкі няма, ўсё, яму ў твар крычаць сыходзь, прычым, калі ён прылетае на прадпрыемства, якое мусіць быць лаяльным, збіраюць рабочых, якія мусяць быць лаяльнымі, гэтыя лаяльныя рабочыя, яму ў твар крычаць сыходзь. І ён нічога не знаходзіць адказаць, проста разгортваецца і сыходзіць, на жаль, недалёка. Што дазволіла яму захаваць уладу? Усе ведаюць адказ на гэтае пытанне. Росгвардыя, якая проста па ўсіх тэлеэкранах праехалася, і ютубах і гэтак далей, і прадэманстравала сваю гатоўнасць увайсці ў Беларусь. І гэта адразу змяніла гэтыя умовы выбару для элітаў. Калі мы абярэм насельніцтва, грамадзянаў, якіх, канешне, большасць, якія ўсе дэманструюць зноўку тыя 10% на вуліцах, яны прадстаўляюць куды большыя адсоткі, якія не выходзяць на пратэсты, але там вывешваюць сцягі, хаця б думаюць, што хай бы ты куды-небудзь прапаў. І з іншага боку рэсурс Расія. У параўнанні з рэсурсам Расіі, канешне, рэсурс беларусаў, якія выйшлі на вуліцы, ён вельмі маленькі. Тым больш, што Расія мае жаданне, мае волю выкарыстаць сілу і мае для гэтага вельмі добрыя зноўку рэсурсы. І калі процістаяць беларускай паліцыі, беларускай арміі гэтаму расійскаму рэсурсу, тут вельмі сумныя будуць наступствы для тых, хто уступіць у гэтае процістаянне. Таму не адбыўся пераход масавы элітаў
і асабліва сілавікоў на бок народу, на бок грамадзянскага супольнасці Беларусі ў 20-м, і уласна кажучы, мы у выніку не атрымалі ў той час змены рэжыму. Але вось зноўку увесь час чуеш гэты наратыў, што ды вы адарваліся ад Беларусі, ад беларускага грамадства, вы не ведаеце, чым яно жыве. Што дзіўна, гэта гучыць ад людзей, якія з'ехалі ўжо дзесяцігоддзі таму з Беларусі. Адкуль яны ведаюць, чым жыве беларускае грамадства? Я атрымліваю інфармацыю з розных крыніцаў з Беларусі, у мяне зусім іншая інфармацыя. Што беларусы, яны не перагарнулі старонку, і там яны не прыйшлі да высновы, што ой, памыліліся мы ў 20-м, трэба было, канечне, не выступаць, падтрымаць Александра Григорьевича, і спакойна, ціха сидзець. Вось як яму было сказано, сыходзь, так гэта дагэтуль гучыць. Але ёсць рэсурс Расіі. І тут мы бачым, што гэты рэсурс, так, ён больш магутны, чым наш рэсурс тагачасны. І мы бачым, што гэтаму рэсурсу вельмі цяжка процістаяць нават Украіне з усім дзяржаўным апаратам, з усімі ўзброенымі сіламі. І нават Еўропе і іншым дэмакратычным краінам, якія падтрымліваюць, спрабуюць супрацьстаяць расійскай экспансіі. Давайте тады да другого павернем з другого боку, тым больш што важна, вельмі вы закранули тэму, гэта пытанне у тым, што трэба было рабіць можа іначай. Апроч тых, хто кажа, што можа быць там трэба, што вы ведаеце і гэтак далей, ёсць і тыя, хто кажа, што трэба было ад самага пачатку стаўку рабіць на сілавы сцэнар. Маўляў, нават з улікам небяспекі Росгвардыі там і ўсяго астатняга, калі б гэта было падрыхтавана, калі б гэта імгненна, там умоўна кажучы, за дзень, за два, за тры свалілі гэты рэжым з там сілавым сцэнаром і сказалі тады там Росгвардыі, якая ўжо пачала там шевеліцца на мяжы, што тихо, вот ужо у нас тут новый чалавек, ён не супраць таксама нейкія мець там суседскія адносіны нармальныя там с Расіяй. Давайте гаварыць, якая вам розніца, з кім вам дамаўляцца, з Лукашэнкам ці вот новы легітымны абраны там ці ну там прыведзены народам кіраўнік. Як вам такая сітуацыя? Тут две памылкі ў падмурку гэтай, скажем так, гэтай канцэпцыі. Першае, сам сілавы сцэнар, так? Давайте паглядзім на тыя сілавыя сцэнары, сведкамі якіх мы цяпер з'яўляемся. Вось арабская весна, так? 2010-2011 год. Мяне крытыкуюць зноўку за тое, што я ўвесь час лезу там куды-небудзь у Азію, Афрыку. Што рабіць? Гэтыя рэгіёны у тым ліку даюць прыклады для нас. Што ёсць эфектыўным, што неэфектыўным, да якіх наступстваў наш выбар прыводзіць, можа прывесці. І вось, калі паглядзець на арабскую весну, яна прайшла так па Блізкім Усходзе, Паўночнай Афрыцы даволі моцнай хваляй. Там, дзе не скаціліся да гвалту, там па меншай меры цяпер ёсць тэндэнцыі там да нейкай дэмакратызацыі, да росту эканомікаў і гэтак далей. Краіны, якія не здолелі утрымацца ў мірным рэчышчы пратэсту, вось любы чалавек зараз, практычна любы, можа пералічыць гэтыя краіны, бо яны цяпер увесь час на слыху. Гэта Сірыя, гэта Лібія, гэта Йемен. Вось там, дзе, прычым у Йемене ўвогуле там пачыналася ўсё супер прыгожа, кветкавая рэвалюцыя ясмінавая, усе выйшлі свядома на мірныя пратэсты, прыйшлі плямёны, якія казалі, так, вы не умееце пратэставаць, зараз мы вам усе пакажам, вось што яны паказалі, можете глядзець па тых же самых навінных стужках, якія прыходзяць з таго рэгіёну. І зноўку, можа памятаеце, хтосьці памятае, якія плёскі ўдалёнцы у нас выклікалі навіны з М'янмы, калі там пасля вайсковага перавароту апазіцыя абвесціла ўзброены супраціў. Вось там, прычым, умовы для ўзброенага супраціву былі куды больш спрыяльныя, чым у Беларусі. Бо там да гэтага ўжо некалькі дзесяткаў год ішла грамадзянская вайна,
Дэмакратычная апазіцыя абрала ў якасці базаў, зноўку нейкіх рэсурсавых момантаў, у тым ліку ў пляне навучання вось гэтых паўстанцаў, іхнія арміі даволі моцныя арміі, там кантралююць часткі тэрыторыі, гэтыя паўстанцы даволі значныя. Вось, і тым не менш, нават пры такіх стартавых пазіцыях дэмакратычная апазіцыя М'янмы пакуль нічога не дамаглася. Там ідуць баі, канешне, за гарады, за тэрыторыі з пераменным поспехам, но гэта прыводзіць пакуль толькі да росту ахвяраў з абодвух бакоў. Вось цяпер падумаем, а як у Беларусі можна было гэта ўсё падрыхтаваць? Такое ўражанне, вось, якія кажуць, што вы за зброенне ўзяліся, трэба было ўзяцца. Быццам у кожнага беларуса там над сафой вісіць там па аўтамату, па кулямёту, у кладоўках стаяць гэтыя самыя сістэмы залпавага агню, вось на гарышчах усе гарышчы дронамі забіты. Такога ж няма, так? Трэба спачатку гэтую зброю недзе дастаць, потым арганізацыйная сістэма, так, як гэта ўсё зарганізаваць, бо натоўп там нават узброенай аўтаматычнай зброі не здолее нічога зрабіць супраць арганізаванай сістэмы армейскай, паліцэйскай нават, зноўку авіяцыі, гэтак далей. Вось кажуць, так, трэба было падрыхтаваць гэта ўсё. Ну давайте в умовах цяперашняга жыцця, дзе ўсё под контролем, ўсё прасвятляецца, ўсё записывается на камеры, паспрабуем уявіць, як у потай людзі, якія толькі у, скажем так, траўні 2020 году заўважылі ў сабе вось гэтую схільнасць да палітыкі, яны пачынаюць загадзя рыхтавацца да гэтых падзеяў. Ну тут можна прывесці ў прыклад вось гэтую групу Федуты, якая спрабавала. Вось яны падумалі, што а чаму вайсковы пераварот не здзейсніць? Ну вось вынікі, я думаю, усе бачаць. І тое любая спроба гэта, скажем так, не тое, што паўтарыць, а зрабіць до 2020 году, яна прывяла да гэтага. І зноўку нідзе б не знайшлі рэсурсы. Каб ваяваць, патрэбныя рэсурсы. Грошы, тое ж узбраенне, адкуль гэта ўсё ўзяць? Вырабляць у партызанскіх землянках гэта немагчыма. У гарадскіх кватэрах таксама немагчыма. Трэба, каб былі недзе крыніцы гэта фінансавання, паставак зброі, зноўку, як мы бачым, з Украінай, пры тым, што Украіна там легальная дзяржава, з легальнай арміяй, з міжнароднымі зносінамі, з партнерамі міжнароднымі. І тое у яе праблема з гэтымі рэсурсамі, забеспячэннем. Што казаць пра ўзброены рух паўстанскі ў Беларусі? Ну, адразу можна казаць, што усе тыя замежныя партнеры, якія сімпатыі ставяцца да беларускага народу, да беларускай павесткі, яны б ніхто не вырашыўся бы падтрымаць узброены паўстанскі рух. Мы былі б у поўнай ізаляцыі. У нас нават мірныя пратэсты, ну, скажем так, падтрымлівалі, канечне, но падтрымлівалі хутчэй маральна. А калі казаць пра ўзброены чын, там увогуле. І гэта, зразумела, ўсё было знішчана. Бо другая памылка, гэта я вось пра першую кажу, што сам вось гэты метад узброенага паўстання, ён неэфектыўны. Другая памылка – думаць, што Расія б задаволілася, калі б у Беларусі проста існаваў там сяброўскі да яе рэжым, які вось, ну, скажем так, калі ісці ўваслед за жаданнямі беларусаў, зноўку сацыялагічных даследаванняў, беларусы, яны за тое, каб быць у развязе і супрацоўнічаць з Расіяй. Вось, гэта для іх ідэал. І калі б такое было, беларусаў бы гэта задаволіла, калі б з'явіліся такія лідары. Але гэта абсалютна не задаволіла б Расію. Ёй не патрэбны партнеры. Ёй патрэбны, ну не скажу калёня, ёй патрэбны тэрыторыі. Бо для Расіі галоўнае гэта, канешне, аднаўленне імперыі. Вось чым яна і займаецца. Вось яна скарысталася падзеямі 2014 году ва ўкраіне дзеля таго, каб адцяпаць тэрыторыі. Ну, фактычна, гэта вось тое, што вы прапанавалі, што калі б у Беларусі там прыйшлі да ўлады людзі, якія былі б, вось, казалі б, да, мы сяброўскія да Расіі, вось, усё, ну, мы будзем жыць самастойна.
Вось тады б Росгвардыя просто пайшла бы у атаку, і не толькі Росгвардыя, бо Лаўроў год ці колькі там таму казаў, што маглі бы танкі пусціць. Выкапалі б Лукашэнку, дзе б ён быў пасля гэтага перавароту, і паставілі б яго зноў на трон у Беларусі дзеля таго, каб гэты самы Лукашенко забяспечваў інтарэсы Расіі, якія сягаюць далей за проста там добрасуседства, добрасуседскія адносіны. І такім чынам вось гэта мадэль, калі мы там падымаем паўстанне, хуценька скидываем Лукашенко, арыштоўваем яго, ці адпраўляем у Дубай, ці ён сам туды выпраўляецца. Вось завершаецца чым? Прыходзіць Расія, вяртае Лукашенко, канешне, рэпрэсіі больш жорсткія, чым у 2020 годзе, і, уласна кажучы, усё вяртаецца да той сітуацыі, якая цяпер, і якая требуе свайго вырашэння. Вот, спадар Евген, вы тут шмат казалі про тое, а дзе беларусы возьмуць зброі, там кулямёты, аўтаматы, сістэмы залпавага агню. Не про тую зброю вы кажаце, і ўвогуле не про то мы думаеце. Зброю іншая павінна быць. Проще всего гранты пилить годами. Если бы у белорусов были яйца, то АГЛ давно бы уже не было. Понятно? Тоже мне автомат Калашникова. Яйца трэба мець. І все будзе добра. Ой, зноўку тут шыкоўны, канешне, допіс, які вы прадэманстравалі, вельмі добра ілюструе тое, што цяпер адбываецца ў пляне вось гэтых атакаў на беларусу іхнюю будучыню. Бо зноўку канкрэтыку тут вы заўважылі якую-небудзь, так? У беларусаў мусяць быць яйкі. Вось адзіная прапанова, якая тут прагучала канкрэтна. Но зноўку тут пытаннішка, якія яйкі, курыныя там, велікодныя, стальныя, як у Лукашэнкі, як мінімум. Ага, ну Пратасевіч же сказаў, што там я ўжо казаў, адкуль крыніца гэтых сталёвых яек, гэта Расія з ейнымі усімі рэсурсамі. І тут зноўку патрэбныя сталёвыя яйкі, калі ўжо казаць тэрміналогіі гэтага персанажу. Гэта тое, што дэманструюць беларусы дагэтуль. Яны ж зноўку, яны ж не перагарнулі старонку, яны не пабеглі кланяцца Лукашэнцы. Як бы нас не пераконвалі ў адваротным. І па той інфармацыі, якую я атрымліваю з Беларусі, там людзі, яны, конечно, не могуць прадэманстраваць гэта актыўна, бо, ёсць вось гэты страх, так, я выйду, сусед, можа, не выйдзе, што я адзін магу зрабіць. Но тут, зноўку, выбачаюся за адсылку да Азіі, да Китаю. Калі ніхто з кітайцаў не мог зладзіць супраціў маньчжурам у 17 стагоддзі, у адным горадзе знайшоўся адзін чалавек, які просто выйшаў на плошчу, павесіў пры ўсіх партрэт заснавальніка папярэдняй дынастыі, і гэта прывяло да таго, што горад там некалькі месяцаў абараняў свае муры ад маньчжурскіх войскаў. І, канешне, гэта скончылася вельмі сумна для гораду, но тым не менш яны прадэманстравалі, што ў іх ёсць яйкі, яны не перагарнулі старонку. Тое самае беларусы, яны вось, як толькі яны зноў, як у 2020 годзе, пабачаць, што яны ў сваім дзеянні, ў сваім памкненні не самотныя, а такіх большасць, тады не будзе, канешне, рэжыму. І зноўку рэжыму не будзе адназначна, калі не будзе расійскага рэсурсу. Вось цяпер галоўная задача гэта адрэзаць Беларусь ад гэтага расійскага рэсурсу. Якімі метадамі яны могуць быць вельмі рознымі. Я хотел бы нагадать усім нашим слухачам и глядачам, что важно подписываться на YouTube канал Еврорадио и наш новый YouTube канал Навокал. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и расширвайте, калі для вас гэта бяспечна, безумоўна. Ну и таксама функція пытання праз донат, она таксама працуе. Калі ласка, найперш заўважым, бо яно будзе выскокваць на экране. Ну вот бачите, беларусы у сваім лепшым
нашым таким традыцыі адразу гэтую нашу тэму, з якой зброі мы б тут лепш і хутчэй перамаглі, пачалі рабіць мемы і ўсё астатняе. Вожык патрыёт, яйкі ім падавай, тут рэжым без бульбы, а не тое што яйкі. Саша Бусел, у нас яйкі по акцыі у еўраопце по 2,29 вялікія C1, что все нормально. Слышите голос Беларуси. Да, так пераможем. Спадар Евген, давайте тады з іншага боку падыдзем таксама да тэмы, што трэба было рабіць, але ізноўку я да словаў яшчэ аднаго вашага калегі звярнуся, Олега Латышонка, які сказаў, да прыкладу, заўчасна усё гэта было, як заўчасна было, па яго словах, і паўстанне салідарнасці у 80-х годах, якое разгромілі, і потым военны стан у Польшчы і гэтак далей, так і заўчасны да 20-х год, які разгромілі. Ну, калі праводзіць паралелі, то, конечно, можна і ўжо узгаданае паўстанне Каліноўскага заўчасным сказаць, бо разгромілі і гэтак далей. Ну, можа, сапраўды заўчасна трэба было паднакапіць-то сілы яйкі паднакачаць. Ага, это як у адным фільме это для гэтых самых дарослых малодшага ўзросту. Трэба толькі крышачку пачакаць. І тут галоўнае не засмяяцца. Бо чаго чакаць? Вось няма ў календары, вось пакажыце мне той календар, дзе пазначана тая самая дата. Што вось у гэтую дату мы выйдзем, і гэта будзе своечасова. Ось тут мы сутыкаемся са шматлікімі праблемамі, у тым ліку, выбачаюся за такі выраз, метадалагічнымі праблемамі, так? Як вызначыць, якія падзеі ёсць слушнымі, якія не слушнымі. Тут і праблема прыняцця рашэння, тут праблема зноўку рацыянальнага выбару. Ось калі паглядзець усе гэтыя тэорыі, можна прыйсці да высновы, што няма ў нас метадаў вызначаць, якое рашэнне ёсць слушным, якое не. Кажуць, вось калі б мы ведалі даныя будучыні, мы б тады маглі прыняць слушнае рашэнне. З чым я таксама не пагажуся як гісторык, бо мы ведаем шмат даных для папярэдніх рашэнняў. І тым не менш мы не можам выпрацаваць супольныя падыходы да гэтых вось рашэнняў і ацэнак, наколькі яны былі эфектыўнымі, наколькі яны былі своечасовымі і гэтак далей. І з гэтага пункту гледжання мы можам толькі казаць, што падзеі 20-го году былі непазбежнымі. Вось можна там пісаць у фейсбуках, што гэта нельга было выходзіць, трэба было сядзець там, пагарнуўшыся да сценкі, сапець у дзве сапаткі. Ось не, гэтага не атрымлівалася. Бо падзеі 20-го году гэта ж не Ціханаўская прыйшла, так спакусіла беларускаў, нешчасных, неразумных, там пінкамі іх выгнала на вуліцы і прымусіла пратэставаць супраць нашага улюбёнага гаранта незалежнасці Александра Григорьевича. Не, конечно, мы ведаем, гэта была спецаперацыя Кремля. Безумоўна. Таму Ціханаўская, калі пасадзілі ўсю каманду ейнага мужа, яна засталася без там падтрымкі, без праграмы паслання штабу, нават ідэяў, як гэта робіцца. І чамусьці яна пайшла не ў рускі дом, і рускі дом да яе не прыйшоў, пайшла ў беларускую апазіцыйную партыю, і гэтая апазіцыйная партыя дапамагла ёй гэта ўсё арганізаваць. Дарэчы, вось яшчэ адна памылка, якую даволі часта паўтараюць у матэрыялах цяперашніх, што старая, так званая старая апазіцыя праспала 20-й год. Слухайце, калі б яна не напрацавала вось тое, што было потым выкарыстана, у тым ліку і штабам Ціханаўскай, аб'яднаным штабам, там, скажем так, такога б выніку не было, такога б яскравага. Усё ж такі я лічу і паўтаруся, я думаю, што 20-й год гэта перамога беларусаў над дыктатурай, што дыктатура атрымала вось гэты адлуп ад беларускага грамадства, і толькі штыхі Расіі яны дазволілі захаваць гэты рэжым. Вось дарэмна вы, спадар Евген, зараз вось гэта сказалі. Я маю на ўвазе про тое, што Ціханаўская пайшла да партыі палітычнай апазіцыйнай даўняй старой, маецца на ўвазе аб'яднаная грамадзянская партыя, я так разумею. Вот скажу жа, і тое, што вот яна пайшла да гэтых лузераў, якія за 30 гадоў не здолелі заваліць
змяніць рэжым, прывяло па выніку да таго, што яны, якія не маюць, не ведаюць як і што рабіць, так за 5 гадоў потым нічога і не дасягнула. Рэжым як сядзеў, так і сядзіць. Вот гэтыя лузеры і працягваюць сваю лузерскую справу. Вось гэта тое, што навязваюць нам зноўку памылковае меркаванне, што процістаянне ідзе па лініі беларускае грамадства, ці нават там, не ведаю, новыя эліты, ружовая Японія, неверагодныя, як там іх клічуць яшчэ, і вось рэжым Лукашэнкі. Не, процістаянне ідзе беларускае грамадства і Расія, якая жадае ўсе суседнія краіны, і не толькі суседнія, пры паспяховым збегу абставінаў для яе падмяць пад сябе. І беларускае грамадства цяпер частка барацьбы вось процістаяння гэтаму злу. Як, уласна кажучы, і Лукашенко з'яўляецца элементам вось таго зла, адным з элементаў. І можа, вось Фельштінскі нядаўна казаў, што галоўнае гэта вось скінуць рэжым Лукашэнкі, тады Расія пасыплецца. Канечне, калі б атрымалася яго скінуць, пасыпалася б Расія. Но тут праблема, што будзе падставай чаму. Рэжым Лукашэнкі пасыплецца тады, калі пасыплецца сама Расія. Вось гэта ўзаемная сувязь. Расія, рэжым Лукашэнкі. І тут так, трэба прызнаць, што шмат у чым залежыць сітуацыя ад падзеяў на ўкраінскім фронце. Вельмі шмат. І не толькі для беларускага грамадства, не толькі для Беларусі. Для ўсходняй Еўропы, для цэнтральнай Еўропы і ўвогуле для ходу далейшай гісторыі чалавецтва вельмі шмат залежыць. І тут казаць, што вось там перад беларускай старой апазіцыяй была задача скінуць рэжым Лукашэнкі, цяпер мы можам дакладна казаць, што гэта было немагчыма з рэсурсамі і беларускай апазіцыі, і беларускага грамадства. Бо процістаіць нам куды больш моцны расійскі рэсурс. І зноўку вось, імгненне самарэклямы на салідарнасці у мяне вось выйшла ўжо 3 артыкулы, будзе якраз 4 з памылкамі 2020 году, я думаю, на днях. І там я у першым артыкуле пішу вось пра гэты наш кантэкст, які якраз вырашаецца і фармуецца імперскімі планамі і марамі Расіі. Нават калі ў 94 годзе быў абраны не Лукашенко, а, напрыклад, там Пазняк, нават, калі допустим такое, глядзі гісторыю іншых постсавецкіх краін таго часу. Там, дзе прыходзяць нацыянальныя рэжымы, адбываецца пераварот, грамадзянская вайна і гэтак далей. І ў выніку ўсё роўна прыходзяць прарасійскія людзі да ўлады. У Азербайджане, Арменіі, Грузіі, у Беларусі было б тое ж самае. І ніхто б з Расіі не даў тронуць нашага улюбёнага Александра Горыча, якая б дасведчаная, якая б моцная, якая б там волявая і разумная пазіцыя не была. Так што тут вось нам зноўку нам самім трэба рабіць працу над памылкамі і разумець, што ў нас не так у трактоўках былых падзеяў і бягучай сітуацыі. І тады, я думаю, нам будзе прасцей жыць і бліжэй будзем да перамогі. Атрымліваецца, вот мы падышлі да самага галоўнага пытання, хто вінаваты. Ну, как бы тут лагічна сказаць, што вінаватая Ціхановская, ну, яна ж ва ўсім вінаватая. Так, у чым тут логіка? Ну, але атрымліваецца з вашых словаў. Не, ну, хорошо, там умоўна, там адзін раз Ціхановская, другі там Латушка, трэцяя там апазіцыя, чацвёртая там народ беларускі, там можна тут варыянтаў вы ж там маглі агучыць розныя, але я так зразумеў з вашага папярэдняга адказу, што у прынцыпе хто вінаваты у тым, што пайшло так, як пайшло, гэта нават не ўсе пералічаныя, а вось той знешні фактор Расія. Безумоўна. Гэта тое, што цяпер з'яўляецца галоўным і вырашальным чыннікам для падзеяў у нашым рэгіёне. І ў тым ліку ў Беларусі. Вось Беларусь гэта элемент гэтай барацьбы, гэта процістаяння імперыі і незалежнасці, дэмакратыі, ліберальнай дэмакратыі і дыктатуры, аўтарытарызму і нават таталітарызму. І вось тут галоўнае для нас, я думаю, зразумець,
што мы не існуем як штосьці сферычнае ў вакууме, сам насам са сваімі праблемамі, а мы ёсць часткай шырокага вось гэтага кантэксту. І мы змагаемся, вось мы ж не можам там, скажем, узяць падзеі, ну, напрыклад, гісторыю супраціву ў Нідерландах падчас другой сусветнай вайны і разглядаць гэта асобна ад таго кантэксту, які вось ішоў у першай палове 40-х гадоў фактычна па ўсім зямным шары. Мы ж не можам казаць, што вось гэта рух супраціву Галлянды не здолеў процістаяць Трэцяму райху і тым калабарацыянісцкім, скажем так, адміністрацыям, якія навязваліся, і перамагчы, скінуць гэтую ўладу. Так, мы ж не будзем выступаць там з прэтэнзіямі да бельгійскай каралевы, якая з'ехала з акупаванай Бельгіі ў міграцыю ў Вялікую Брытанію, і там ладзіла нават не супраціў, яна была проста сімвалем вось гэтых настрояў бельгійцаў, настрояў да незалежнасці і да свабоды. А паралельна яна яшчэ будавала шматлікія варыянты, усталёўвала сувязі, закладала падмуркі пад будучымі саюзамі, якія сфармавалі будучыню Бельгіі, не толькі Бельгіі, а ўвогуле заходняй Еўропы. І зноўку не скажаш жа, што бельгійская каралева нарабіла памылак, таму што вермахт разам з Waffen-СС захапіў тэрыторыю Бельгіі. Ёсць зноўку кантэкст, ёсць абставіны і ёсць рэсурсы, з якімі змагацца, ну, не тое, што бессэнсоўна, змаганне з якімі патрабуе значна больш часу, чым ну, падчас хочацца. Канешне, усім хацелася б, каб у жніўні 20-го рэжым Лукашэнкі паў, і мы пачалі будаваць свабодную, незалежную, дэмакратычную Беларусь. Ну вось гэты кантэкст, ён адсоўвае ў часе здзейснення гэтай нашай мары. І тут мы можам ці наблізіць здзейснення нашай мары, ці яго, наадварот, аддаліць. Вось, скажам, казаць, шукаць памылкі ціханаўскай дэмакратычных сілаў, беларускага грамадства ў 20-м годзе. Вось гэта хутчэй адсоўвае гэтую мару, здзейснення гэтай мары. У той час, як разуменне сумеснай мэты і разуменне, ну, хаця б неабходнасці захоўваць спакой у гэтай сітуацыі, вось гэта хутчэй набліжае. І у тым ліку набліжае разуменне, што беларускае грамадства, уласна кажучы, у 20-м зрабіла слушны выбар. Па меншай меры яно прадэманстравала і сабе, і ўсяму свету тое, да чаго яно імкнецца. Яно імкнецца не падтрымліваць дыктатуру, яно імкнецца не падтрымліваць расійскую экспансію, яно імкнецца да свабоднага дэмакратычнага жыцця і да магчымасці свабодна абіраць і ўплываць на сваю будучыню. Чат GPT кажа, што калі б пратэст быў сілавым зараз, сітуацыя ў РБ была лепш была б, нават калі Лука з дапамогай РФ утрымаўся, бо быў бы моцны прэцэдэнт, наўрад ці быў бы напад на Украіну з РБ. Ну, але абмяркоўваць гэта, мы ўжо пра гэта разважалі з вами не раз. Ну, вот у чата GPT... Ну, я скажу просто, што я не згодзін з гэтай высновай чата GPT. Але на завяршэнне ўсё ж таки, вот калі мы по класіцы ідзем, то асноўнае пытанне, дакладней заключнае пытанне, што рабіць, да, тут хто вінаваты, разабраліся, што рабіць. То есть вот адзін з нюансаў, как бы спрабаваць там канкрэтна раскласці ўсё по палічках, умоўна кажучы, правесці працу над памылкамі, вы пакуль не раеце, але што рабіць? Чаму? Я якраз раю зрабіць працу над памылкамі, но толькі вось без гэтай дэмагагічнай заданасці, так? Што памылкі гэта выключна дэмакратычныя сілы і выключна лідары дэмакратычных сілаў. Яшчэ раз паўтаруся, у нас пакуль няма метадаў, якія дазваляюць прааналізаваць усе фактары, якія ўздзейнічаюць на сітуацыю, і прыняць абсалютна слушнае рашэнне. Больш за тое рашэнне, якое будзе прынята ў гэтай сітуацыі, не факт, што будзе слушным і прывядзе да добрых вынікаў праз некаторы час.
Вось яшчэ раскажу, у 2020 годзе беларусы зрабілі вялікую справу, вялікі крок наперад, сказаўшы дыктатуры сыходзь. І вялікую справу яны робяць цяпер, не адмовіўшыся, выбачаюся, ад таго свайго выбару. Вялікай памылкай будзе зноў вярнуцца, скажем так, да стану, ну не тое, што спячкі, но хаця б ну так маўклівай падтрымкі дыктатуры, што маўляў, у нас усё добра і не чапайце, бо у нас усё добра не можа быць. І зноўку беларусы, якія ў Беларусі цудоўна гэта разумеюць, што не ўсё добра, і перспектывы яшчэ больш змрочныя. І гэта зноўку ўсё арганізуе тая ж Расія і рэжым Лукашэнкі, які прышпілены да гэтай Расіі намертва. І зноўку будзе памылкай лічыць, што Лукашенко ў гэтым кантэксце самастойная фігура і паспрабаваць яго адарваць ад Расіі. Слухайце, колькі разоў гэта ўжо было, 2008, там 2015 год размаўлялі, што давайте, вось Лукашенко спіць і мроіць, як бы адарвацца ад Расіі. Здымалі санкцыі, давалі рэсурсы, Лукашенко казаў дзякуй і зноў бег у Кремль свой. І вось тут будзе тая ж сітуацыя, гэта ўсё толькі падоўжыць вось гэтую гісторыю, падоўжыць час барацьбы, падоўжыць колькасць ахвяраў. Таму для нас вось праца над памылкамі, што давайте не выпускаць хаця б на гэты раз гэтых таварышаў, што давайте ўсё ж такі працягваць процістаянне ім, бо яны не супакояцца. Вось пакуль яны не дасягнуць сваёй мары, пакуль увесь зямны шар не будзе пафарбаваны у колеры расійскай імперыі, ну, можа, акрамя Китаю, у іх не хопіць, канечне, ось іхніх сталёвых гэтых самых органаў на Кітай. Ну, ось, но не думаю, што нам ад гэтага будзе лепей. Вось давайте не рабіць гэтую памылку і давайте не будзем зноў іх адпускаць. І давайте не будзем рабіць памылку, выкрэсліваючы вось той рэсурс, які ёсць у нас. А у нас ёсць вялікі рэсурс, гэта голас на міжнароднай арэне, які дазваляе казаць наўпрост самым першым палітыкам свету, што Беларусь існуе, што яна хоча існаваць самастойна, незалежна, і што яна не абірае дыктатуру і імперскую экспансію. Вось тады, калі мы зразумеем свае памылкі, тое, што мы вось спрабуем там разорваць свае сілы, знішчыць уласныя рэсурсы, там прыдумаць нейкія фантастычныя варыянты, што ай, мы возьмем у рукі зброю, тыя ж яйкі сталёвыя, і ўсё, дыктатура адразу пасыплецца. Вось гэта будзе якраз памылкай для нас. Так што давайте яе не рабіць. Дзякуй вялікі. Вось такія аналізы, такія парады ад нашага гісторыка, аглядальніка Евгена Красуліна. Дзякуй вялікі, спадар Евген. На сёння, на жаль, трэба развітвацца. Тым не менш, я звяртаю увагу на артыкулы спадара Евгена, якія ён ужо прарэкламаваў, якія выйшлі на сайце Салідарнасць. Ну а я заклікаю ўсіх, каб не прапускаць нашыя наступныя сустрэчы з паважаным кандыдатам гістарычных навук, подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставить свои падабайкі, націскаць на званочак, расшырваць, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Шчасліва, жыве вечна.